Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і пачынаем мы сённяшні наш дзень з абмеркавання падзеі, якой 2 дні жыла беларуская дыаспара. Думаю, што не толькі Варшавы, не толькі Польшы, але і значна шырэй, таму што канферэнцыя Новая Беларусь сабрала беларусаў, фактычна з усяго свету. Не ўсіх, безумоўна, на жаль, але шмат прадстаўнікоў было з абсалютна розных краінаў, розных гарадоў, з розных кантынентаў. Таму сёння мы гэта абмяркуем з першым дарадцам Святланы Ціхановскай, Франакам Вячоркам. Прывітанне, Франак. І прадстаўніца па эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета Аліса Рыжыченко у нас у студыі. Прывітанне, Аліса. Прывітанне. Прыемна бачыць Алісу ў студыі, тым больш, што так склалася, трэба ж людзям і адпачываць, таму мы адразу з Алісай папярэджваем, што наш запланаваны на гэты чацвер эфір эканомічна сацыяльна-палітычны пераносіцца, бо трэба чалавеку ўсё ж такі знайсці энергіі для працягу сваёй працы. Але вернемся да канферэнцыі і пачнем, можа быць, з Франыка. Я разумею, што на таких маштабных канферэнцыях, дзе падводзяць вынікі, дзе робяць нейкія планы, ужо загадзя вядома, якія будуць рэзалюцыі, што ў тых рэзалюцыях будзе, якія панелі, якія спікеры. То бок такое адчуванне, што для арганізатараў, прынамсі, нічога нечаканага і экстраардынарнага не здараецца. Гэтым разам было што-небудзь адметнае, на што нават цябе здзівіла? На што б ты хацеў звярнуць увагу, як ацэньваеш гэтую канферэнцыю? Сапраўды была вельмі добрая падрыхтоўка. У красавіку-траўні пачалі збіраць прапановы ад людзей. Людзі высылалі свае тэмы, спікераў, быў створаны аргкамітэт, куды выйшлі не толькі прадстаўнікі офісу, кабінету, каардынацыйнай рады, але і палітычных структураў, грамадскіх арганізацыяў. І, вядома, праца ў аргкамітэце такая самая цяжкая. Там усім дамовіцца і пра рэзалюцыі, каб все былі згодныя, усім падабаліся фарматы. Тое, што няма сюрпрызаў, гэта значыць, што была добрая арганізацыйная работа праведзена. Было больш удзельнікаў, чым мы чакалі. Мы, насамрэч, разлічвалі там максімум на 200, але заявак было там больш за 400-500, і 300 плюс удзельнікаў былі адабраныя для ўдзелу. Прыехаў і Віктор Бабарыка, і Алесь Бяляцкі, таму што мы не чакалі, што ён будзе да апошняга часу. Ён казаў, што зробіць відэа, але сам знайшоў час, прыехаў, выступіў з праграмнай прамовай. І класны фокус быў менавіта на прадукты, на вынікі. Практычна у кожнай панелі былі прэзентаваныя ці нейкія канцэпцыі, ці даклады, ці даследаванні. Звычайна на канферэнцыі, вельмі часта на розных канферэнцыях бывае такое бла-бла, а тут на кожнай панелі можна вынесці там спіс практычных рэчаў, якімі можна карыстацца і далей. Таму вельмі спадабалася. Добра, што дабавілі кампанент пра медыі, пра адукацыю, таму што заўжды не хапала гэтага на канферэнцыях Новай Беларусі. І мне спадабалася, конечно, эканамічная панель. Вось постлукашэнкаўская Беларусь просто бамбічная была. І кожны спікер і кожная прэзентацыя, яна бы давала такое і натхненне з одного боку, але і таксама такую трошачкі гэтага рэалізму, пра які трэба думаць. От нам тут адразу выдаюць прэтэнзію ад Кін, хто там хаваецца под гэтым нікам, невядома, але піша: Лукашук, ты лепш спытай у беларусаў, интересно им вот это событие и как оно на них отбилось, у беларусаў, живущих внутри Беларусі. Кін, а як ты прапануеш мне спытацца у беларусаў унутры Беларусі? У цябе ёсць інструменты для гэтага? Да прыкладу, спрэчка на гэтую тэму была фактычна на першай панелі паміж Віктарам Бабарыкам і Павлом Латушкам. І Віктор Бабарыка сказаў, што беларусы, якія жывуць Беларусі, мне там кажуць, што тое, што адбываецца ў дымсілах, ім не цікава. Латушка кажа: а мне беларусы кажуць, што ім цікава. То бок у нас розныя сябры, мы з рознымі беларусамі гаворым. У мяне ёсць знаёмыя і тут у нас у чаце таксама людзі, якім гэта цікава, якім гэта не цікава, якім гэта абыякава, якія просто не ведаюць ввогуле, што эта канферэнцыя праходзіла. Так што у каго канкрэтна трэба спытаць і што потым з гэтымі ведамі рабіць? Вось адкажы, Кін, на гэтае пытанне сабе, а потым добавлю так, але я думаю, што цікавасці дакладна больш, чым да ўсякіх усебеларускіх сходаў Лукашэнкі, дзе дакладна няма ніякіх сюрпрызаў і за якімі не сочаць нават тыя, хто гэтыя усебеларускія сходы арганізоўваюць. І згадайце хоць што-небудзь з
гэтых сходаў, хто там што гаварыў, ніхто не памятае, бо пад каперку напісаныя заявы. А тут сапраўды жывая палітыка, якой людзям не хапае, і людзі з Беларусі сочаць, і калі палезць па трансляцыях і публікацыях медыяў, бальшыня ж гледачоў і каментатараў былі з Беларусі. У любым разе это жывая палітыка, у адрозненне ад той мёртвай нафталінавай лукашэнкаўскай, якая нібыта адбываецца ў Беларусі, але дакладна ніякім чынам удзелу саміх беларусаў і голасу саміх беларусаў, свабоднага голасу там няма. Аліса, конференцыя, ну как бы асноўная частка, дзе ўсе збіраліся, там панелі, дыскусіі 8-9, але ў прынцыпе конференцыя пачалася 7 числа з івентаў, сайт-івентаў, у тым ліку і вы ладзілі адмысловую сайт-івент. Увогуле, вот гэта сайт-івенты, гэта нармальная такая традыцыя? Чаму яно как типа ў канферэнцыі, але неякі не ў канферэнцыі, і больш пра свой сайт-івент, чым ён адметны быў? Ну, слухайце, так, гэта вельмі цікавы фармат. Я думаю, мы павінны паўтараць яго кожны год, таму што сайт-івенты даюць магчымасць нам больш глыбей выйти на нейкую тэматыку ці накірунак. І, напрыклад, як мой сайт-івент пра штучны інтэлект, мне вельмі спадабалася, былі вельмі добрыя водгукі, таму што мы забралі насамрэч класных спікераў, якія раскрылі гэтую тэму па розных накірунках, і рызыкі абмяркоўвалі, і магчымасці. І наогул такая дыскусія вельмі жывая, вельмі цікавая атрымалась. Ну і больш за тое была магчымасць у мяне прэзентаваць платформу Белсоя, якая з дапамогай штучнага інтэлекта аналізуе фінансавы стан дзяржаўных прадпрыемстваў. Гэта таксама была адной з тэмай, якую мы абмяркоўвалі, то бок штучны інтэлект, тэхналогіі, які мы можам уже сёння выкарыстоўваць, каб будаваць будучую Беларусь, каб ствараць падмурак для зменаў унутры краіны. І ўжо сёння гэтай платформай могуць карыстацца і аналітыкі, і журналісты, і больш за тое таксама людзі, які знаходзяцца ўнутры краіны, у Беларусі. Таму я лічу, гэта вельмі добрая практыка, і мы павінны гэта паўтараць. Таксама быў вельмі цікавы сайт-івент Анатолія Лябедзькі. Там наогул был такі інтэрактыў, далі ідэю, і мы абмяркоўвалі, як яе магчыма рэалізаваць. Таму я думаю, што мы павінны будзем наступным разам загадзя рыхтаваць гэтыя сайт-івенты больш загадзя, каб больш людзей маглі прыняць удзел, таму што адбывалось так, што запрашаеш людзей, а яны гавораць, мы ўжо купілі квіткі, набылі, але яны, вось, мы будзем вечарам толькі 7-га. Таму было шмат людзей, якія жадалі папасць на сайт-івент, але вось не змаглі. Таму лічу гэта вельмі добрай практыкай. Але па выніку гэта ну такая прэзентацыя нейкіх праектаў, а далей вот што па выніку вы прэзентавалі, ёсць нейкая там далучаюцца людзі, прапаноўваюць там неяк у жыццё гэта ўсё увасабляць, ці вот што вы бачыце далей як працяг? Ну, наконт майго сайт-івенту вельмі цікавыя прагучалі ідэі, асабіста тое, што дэмакратычныя сілы маюць магчымасць і наогул павінны дамаўляцца з Клодам, з аішнай кампаніі, каб для нас прадастаўлялі гэтыя паслугі бескаштоўна, так, бесплатна. Вось. І гэта цікавая ідэя, яе неабходна рэалізаваць насамрэч. Слухайце, і так вон абвінавачваюць, што рэзалюцыі ўсе штучны інтэлект напісаў, вот мажэйку там выказвалі, а вы зараз кажаце, зараз ввогуле Клод будзе дэмсілы прадстаўляць. Слухайце, не, я лічу, што мы павінны выкарыстоўваць тэхналогіі не каб замяняць экспертаў, а каб дазваляць экспертам траціць свой час на рэальную працу, а не на тое, каб, напрыклад, рэдактаваць дакументы ці аналізаваць велізарныя дадзеныя. Навошта нам гэта рабіць? Нам неабходна траціць на гэта там часы, тыдні. Штучны інтэлект гэта робіць за минуты, за хвілінкі. Таму я лічу, што аптымізацыя працэсу, яна будзе толькі спрыяць таму, што мы будзем больш эфектыўнымі. Франак, я вярнуся да, можа быць, самага галоўнага, таму што гэтая канферэнцыя, ну гэта як бы было і падвядзенне вынікаў
не толькі года папярэдняга, але по вялікаму рахунку хацелі людзі пачуць, можа хтосьці і прамовіць на тэму, а што за ўсе гэтыя 6 гадоў дэмсіламі было зробленае. Ці падводзіліся па выніку такія, выбачайся за тавталогію, вынікі, і як ты адказаў бы на гэтае пытанне? Так, это як заканчэнне аднаго палітычнага сезону для нас, пачатак новага. З 21 год такая традыцыя з'явілася, і гэта стала асноўнай палітычнай канферэнцыі, дзе з аднаго боку мы глядзім, дзе стаім, і вызначаем прыярытэт на будучыню. І тут мы падсумавалі вось першы этап кампаніі, напрыклад, круглы стол за нацыянальны дыялог, што Лукашэнку і рэжым трэба змусіць да саступак і змусіць размаўляць з беларусамі. І была добрая прэзентацыя таго, што было дасягнута, параўнанне з іншымі сістэмамі, і гэтую кампанію будзем працягваць. Але, напрыклад, быў вызначаны новы прыярытэт, вельмі добры, гэта дарожная карта еўрапейскай інтэграцыі, каб зрабіць яе больш рэалістычнай. І Дмітрый Крук і Бюрок паказалі вельмі класную паперу. І была практычная прапанова, каб Еўразвяз стварыў такі інструмент дапамогі беларусам у дэмакратычных пераменах, каб ужо загадзя гэты інструмент быў, калі адкрыецца нейкая новая дынаміка, і мы маглі ім карыстацца. Ну, па выніках 5-6 гадоў ўжо столькі сказана, я вам скажу, што там офіс кожны тыдзень публікуе справаздачу, кожны месяц, кожны квартал, кожны год. Кабінет па прадстаўніцтвах падсумоўвае таксама. Гэтых справаздачах шмат. Праблема, што гэтыя справаздачы сухія, і звычайна людзі іх не чытаюць. Але ў плане там празрыстасці там дасягнута можна бясконца пералічаць. І там колькі людзей там індывідуальна выратаваныя, колькі дапамогі для там незалежных медыа праваабаронцаў змабілізаваныя. Практычна кожны дзень гэта нейкія такія стратэгічныя рэчы, стратэгічныя камунікацыі і практычныя кейсы. Напрыклад, толькі вось за апошні час там 17 у офісе. Напрыклад, 17 кейсаў людзей, калі там яны былі ўратаваныя ці ад пераследу, ад Інтэрпола, ці яшчэ былі ў нейкай крытычнай сітуацыі. Мы зрабілі, ну калі так агульна казаць, то як бы створаная сістэма. І мне здаецца, на канферэнцыі она вось была такая, было бачна і адчувалася, што вось гэтая сістэма, экасістэма палітычных структур, грамадзянскай супольнасці, праваабарончага і там культурнага сектару, яна ўзаемадзейнічае. То бок вось мы перажылі вялікі шок 20-21 года, суперрэпрэсій, перажылі пачатак вайны, намацалі вось гэтую сістэму, як яна павінна выглядаць, і зараз яна ўжо пачынае функцыянаваць, даваць нейкі плён. Мы трымаем той самы міжнародны ўзровень, той самы ўзровень падтрымкі з боку еўрапейскіх структураў і рэсурснай тэхнічнай падтрымкі для арганізацыі партнёраў. Як бы тут я б не сказаў, што ёсць нейкая там дынаміка, што вось я там чытаю зараз Фейсбуку гэтага там всякіх псевдаблогераў, гораблогераў, што там все згублена, ціхановскае ўсё. Мы гэта чулі ў 20-м, 21-м, 22-м кожны год, але я бачу, што яно наадварот, мы стабілізаваліся. І няма ніякага іншага руху, прынамсі за апошнія дзесяцігоддзі, які апынуўся ў падобнай сітуацыі, гістарычнай і палітычнай, які б так доўга і на такім узроўні трымаўся. І нам трэба гэта таксама адзначаць і гэтым ганарыцца. Вось. Ну і паглядзіць заявы, якія ўчора былі да Дня салідарнасці, мы не анансавалі адмыслова, нікога не прасілі. Але заявы краіны зрабілі самі. Так. Літва, Латвія, Эстонія, Румынія, Аўстралія. Міністэрства замежных справаў выпусціла афіцыйную заяву з нагоды 9 жніўня 2020 года. Ну недарэмна ж вы ў Аўстралію лёталі. Ну, мы нават так бы не прасілі, але ўсё роўна гэта паказвае, што Украіны зафіксавалі, што для нас это прыярытэт. 9 жніўня это не толькі пра беларусаў, гэта пра дэмакратыю ў цэлым. І ўчорашнія заявы, а украінскі міністр Сібіга. Не было за 6 гадоў, каб Украіна так выразна абазначыла сваю пазіцыю. Раздзяляем Лукашэнку і народ, раздзяляем Беларусь і Расію, Беларусь будзе вольная, працуем з дэмакратычнымі сіламі. Ну гэта таксама вынік, што Украіна наш як бы цяпер стратэгічны галоўны партнёр, сусед, з якой мы разам вядзем барацьбу супраць рэжыму там Пуціна, Лукашэнкі, яна так выразна прамаўляе тое, што мы хацелі пачуць апошнія гады. Аліса, эканамічны блок на канферэнцыі. І вы у дыскусіі таксама удзельнічалі з гэтай нагоды, і шмат размоваў мы чулі не адзін раз, не адзін год пра тое, ну што вы размаўляеце пра нейкую эканоміку, пра нейкую рэформы, якія будете рабіць тады, калі там будзе магчымасць, там новая Беларусь. Да новай Беларусі яшчэ дамагчыся трэба, невядома калі гэта будзе.
то вот тая дыскусія, якая была цяпер, што яна показала? Вот мы вярнуліся ізноўку да гэтых разборак, трэба, не трэба цяпер нам нейкія праграмы, рэформы і гэтак далей. Ці што, вот ваше бачанне і вашыя высновы па выніку гэтай дыскусіі, гэтых канферэнцый? Ну, слухайце, так, вось, як Франак сказаў, я чула вельмі шмат водгукаў, што менавіта наша панель, яна была такая вельмі змястоўная, было шмат лічбаў паказана, было зразумела, што адбываецца і што мы павінны рабіць далей. Гэта панель была не толькі пра эканоміку, гэта галоўнае, гэта пра тое, як Беларусь можа выглядаць у будучыні. І вось тут галоўнае пазначыць, што калі мы пазначаем, як яна будзе выглядаць, якую мы павінны стратэгію выбудоўваць, пад гэта мы будуем наши рэформы. А каб рэформы потом рэалізаваць, нам неабходна пачынаць працаваць ужо зараз. І, напрыклад, калі я гавару, што я бачу Беларусь з эканомікай ведаў, то я павінна ўжо зараз працаваць з людзьмі, адукаваць людзей, каб людзі мелі магчымасць, мелі дасяг да гэтых тэхналогій і вучылись з імі працаваць. Каб не адбывалось так, што мы прыйдзем, будзем рабіць эканоміку ведаў, а людзі ў нас не ведаюць, што рабіць з гэтымі ведамі. Вельмі добры прыклад, як я раблю гэта, моя школа, ARIA AI School, уже больш за 200 жанчын там вучыцца, і было вельмі ведаеце, такая шчырая радасць, калі я бачу на канферэнцыі жанчын, якія былі студэнткамі ў маёй школе, журналісткі, былі палітзняволеныя, якія праходзілі гэтыя курсы, якія былі так удзячны мне за тое, што я даю гэтую магчымасць. І вось гэта той вынік, калі мы ствараем нейкае бачанне таго, як павінна выглядаць, у нас ёсць разуменне, што неабходна для гэтага стварыць. Крок 1, крок 2, крок 3. І вось мы пачынаем рабіць гэтыя крокі, як я, напрыклад. Тое ж самае, што прэзентаваў Дмітрый Крук. Вось гэтую іх велізарнае даследаванне аб неабходнасці стварэння механізма для таго, каб прайшла хутчэй еўраінтэграцыя для Беларусі. І гэта ж таксама зразумела для нашых еўрапейскіх партнёраў. Што неабходна рабіць, у якім накірунку неабходна працаваць, на што неабходна накіроўваць грошы, як будзе адбывацца транзіт, ці ёсць у нас праграмы, як будзе выглядаць будучая Беларусь, ці будзем мы такім надзейным партнерам для Еўропы, ці зможам мы нешта прапанаваць Еўропе таксама. Каб Беларусь не выглядала, ведаеце, што вось у нас адзіны шлях толькі ў еўразвяз, прыміце нас пасля там дэмакратычных зменаў, мы такія нешчасныя, вот нам неабходна дапамога. Не, мы павінны рабіць так, каб еўразвяз быў зацікаўлены ў тым, каб Беларусь была часткай еўрапейскіх краін, таму не толькі потому, што гэта пытанне бяспекі, а таксама таму, што мы з'яўляемся вельмі карыснай часткай гэтай, так? Мы можам даць і прапанаваць нешта еўрапейскаму звязу. Франак, я да наступнага свайго пытання праз каментар. Ну, тут такі не пытанне, а менавіта каментар и меркаванне выказывая Владимир. Увы, все эти конференции, как было уже много раз сказано, это внутриэлитные тусовочки. Встречи ради встреч, разговоры ради разговоров. Все уже давно знают друг друга позиции, и они, увы, не меняются. По великому рахунку, так за пэўнымі нюансамі сапраўды сабраліся аднадумцы. Людзей як з палітыкаў, так і, можа быць, экспертаў, так і проста актывістаў з дыаметральна супрацьлеглымі пазіцыямі. Апозіцыя да апозіцыі. І тут два нюанса. Вот такая палітычна-экспертная. Чаму яна не была прадстаўленая на канферэнцыі? Ну, была прадстаўленая. Было ж шмат нават у пытаннях, адказах, і людзі ўставалі, крытыкавалі, абураліся, не зрабілі
тое дамсілы не зрабілі сёе. Была ж свабодная рэгістрацыя, людзі маглі зарэгістравацца. Сярод тых, хто быў у зале і потым задаваў пытанні, сапраўды такія людзі з вострымі пытаннямі былі. А удзельнікі панельных дыскусій, палітыкі, калі браць з самых такіх вядомых актыўных палітыкаў апанентаў, я не ведаю, Цыпкала, Пазняк, Кавалеўскі, Касцюгова, там можна пералічваць далей. Не, усіх запрашалі. Дакладна ўсіх запрашалі, 100%, усе 5 гадоў гэтая канферэнцыя адбываецца. Кожны год запрашаюць Зіновна Пазняка, і Наталью Радзіну, і Цыпкалу. Яны не ездзяць з розных прычын. Я думаю, што нехта баіцца крытыкі, нехта баіцца супярэчню. Мы хацелі зрабіць, напрыклад, дэбаты. Так, мы і Настю Касцюгову мы запрашалі, але адмовіліся. І Тацяна Хоміч, і Настя Касцюгова, і хто там, Валер Кавалеўскі, іншыя не будзем называць. Хто, напрыклад, супраць ціску на Лукашенка, нібыта, так? Усіх запрашалі, каб паўдзельнічалі ў дэбатах, усе падмаўляліся, і ў выніку гэтай дэбаты прыйшлося адмяніць, правільна? Так, адні дэбаты прыйшлося адмяніць. Таму што, я думаю, што людзі баяцца таксама рэакцыі такой беларускай супольнасці, таму што гэтая пазіцыя, она не вельмі папулярная. Так, зараз прабачыць Лукашенку, скласці лапкі і здавацца. І таму, магчыма, гэта прычына. Магчыма, кагосьці тэхнічная, таксама час не найлепшы. Так атрымалася, што ў жніўні беларусы выйшлі на паўстанне, калі летні час, адпачынкавы час. Таксама можа быць прычына. Але няма ніяк, наадварот, мэта была сцягнуць усіх. І прыехаў візно ўжо Віктор Бабарыка, Алесь Бяляцкі, вышаўшыя палітвязні. Мне здаецца, што такая палітычныя партыі, напрыклад, узяць палітычныя партыі ідэалагічныя, яны вельмі розныя. Ад левых да левыя, зялёныя, права-цэнтрысты, БНФаўцы, усе разам. Але ёсць проста тое, што ўсіх аб'ядноўвае, гэта жаданне скінуць рэжым, вярнуцца дадому, і ў гэтым мы, канешне, аднадумцы. Але як толькі мы ідзем там у эканамічныя дэталі, былі дэбаты Казакевіч супраць каго ён быў, супраць Міцкевіча, па нейтралітэце ці еўраінтэграцыя, слушна, ці еўраатлантычная інтэграцыя. Там была такая палярная пазіцыя, в прынцыпе, што гэта нерэалістычна, еўрапейская атлантычная інтэграцыя, таму трэба нейтралітэт, і было цікава паслухаць. Там не было аднадумства, і нават галасы на экране мы бачылі, дзяліліся 50/50, 60/40, і гэта класна. Чым больш вострай этой дыскусіі, тым лепш, галоўнае, каб яны былі не вакол асобаў, а вакол ідэяў. Я таксама хочу дадаць, маё адчуванне такое, што зараз усе эксперты і палітыкі, яны разумеюць, што каб рабіць нейкія заявы супрацьлеглыя, неважна якія, неабходна таксама нешта рабіць у гэтым накірунку. Калі ты робіш нейкі стейтмент, кажаш там, я супраць еўраінтэграцыі, ці я супраць ціску на Лукашэнкі, тады ты павінен прапанаваць нешта у сваім накірунку, як сцвярджэнне таго, што ты заяўляеш, каб людзі бачылі, што гэта насамрэч працуе. І вось у гэтым самае галоўнае пытанне, і мы бачылі на прыкладзе Віктора Бабарыкі, які сказаў, што вось тут нешта дрэнна працуе, вось мы будзем ствараць там сваю нейкую платформу. І людзі павінны панімаць, калі ты нешта гаворыш, неабходна далей рабіць. У нас гэта ўжо сістэма, вось ад ідэі да рэалізацыі праходзе вельмі маленькі час, калі мы пачынаем насамрэч працаваць з людзьмі дзеля людзей. А калі проста размаўляць, гаворыць нешта супрацьлеглае, тады і ад цябе будуць запытваць, а што ты зрабіў у гэтым накірунку. Гэта таксама спыняе людзей прысутнічаць на такіх канферэнцыях, даваць згоду, каб удзельнічаць у такіх канферэнцыях, таму што потом іншыя запытаюць, а што вы зрабілі ў гэтым накірунку. Гэта маё меркаванне такое, таму што я бачу, што некаторыя палітычныя асобы, яны вось так шмат гавараць, што нешта дэмакратычнай сілы робяць дрэннае, нешта не тое з намі, там крытыка будзе заўсёды, але калі гэта канструктыўная крытыка і людзі могуць прапанаваць нейкую ідэю, якая насамрэч будзе не толькі вось ёсць ідэя, а вы паспрабуйце рэалізаваць яе. Так вы самі паспрабуйце рэалізаваць і пакажыце нам, што гэта працуе, і мы будзем тады магчымы з вамі размаўляць пра вашы ідэі, так, і скланяцца на вашу думку. Але калі гэта толькі словы, прабачце, неабходна нешта рабіць.
Як это сказалі тыя, каму вот гэтыя словы адрасуюцца, зрабіце, пакажыце, як сказали, конечно, у вас усе ресурсы, у вас усе тэлефоны ў вашай кніжачцы, у нас няма магчымасцяў, можна гаварыць, зрабіце вы, а як мы зробім, мы не можам. Слухайте, не, гэта все хлусня, якія ресурсы? Ну, напрыклад, за мяне я школу раблю за свае грошы. Гэта ніякі там ні праект, ні праектныя грошы. Гэта маі уласныя грошы, якія я ўкладаю ў будучую Беларусь, у чалавечы капітал, інвестую ў беларусаў. Я лічу гэта правільным, і я гэта раблю. Усё. Гэта тут якія грошы? Неабходна жаданне нешта рабіць, і тады ствараюцца і каманды, якія дапамагаюць сябе, і прыходзяць людзі, якія працуюць таксама і пробона, дзесьці там не з вялікай заробкі, але дапамагаюць, таму што ў нас ёсць ідэя, мы бачым, што змены неабходны для Беларусі і для беларусаў у першую чаргу, і мы проста працуем дзеля беларусаў. Я, дарэчы, у некалькіх чалавекаў пытаўся, што, на іх думку, зараз мусіць бліжэйшы наступны год найперш рабіць дэмсілы. Мне сказалі два асноўных накірунка. Это адвакатаваць інтарэсы беларусаў ва ўсім шырокім сэнсе спектры гэтых праблемаў, і другое, пашыраць школу Алісы Рыжыченко, потому что яна карыстаецца папулярнасцю, а зараз не ўсе жадаючыя могуць падацца, і трэба пашыраць, каб ўсё ж таки больш людзей змаглі гэтым займацца. Вот я яшчэ адзін накірунак скажу, мы зараз працуем над тым, каб дадаць праграму для падлеткаў з профарыентацыяй, таксама бясплатна для беларускіх падлеткаў гэта зрабіць, каб падлеткі маглі разумець, таму што гэта такі ўзрост, калі чалавек павінен нешта абіраць для свайго жыцця ў будучыні, але ён не разумее, чым ён хоча займацца, чым ён сможа займацца, як гэтым займацца. І вось у выглядзе такой гульні са штучным інтэлектам падлетак будзе вызначаць сваю профарыентацыю. Вось спрабуем зараз гэта стварыць. Спадзяюся, можа, напрыканцы года мы ўсё ж запусцім гэтую праграму для падлеткаў. Ну і, канешне, так, пашыраць праграму не толькі, напрыклад, для жанчын, але і для мужчын даваць доступ да тэхналогій. Гэта вельмі важна. Я толькі коротко удакладню, вярнуся да Франыка, што вось менавіта планавалася на гэтай канферэнцыі панель ціск, умоўна ціск, альбо як там тады зняццё санкцый, і яна не атрымалася, там на луку ці падаваць руку. Вось да, тыя, хто выступае за тое, што падаваць руку, тыя адмовіліся браць удзел у этой канферэнцыі. Не знайшлі спікераў, реально. Так. Усім напісалі. Вельмі складана было знайсці насамрэч спікераў, ну, як і Франак сказаў, і адпачынкі, хтосьці наўпрост адмаўляўся. Не ведаю чаму, таму што насамрэч канферэнцыя «Новая Беларусь» гэта вельмі такая цудоўная пляцоўка, таму што былі запрошаны шмат гасцей высокага ўзроўня, еўрапейцы, еўрапейскія партнёры былі, і гэта вельмі добрая пляцоўка, каб данесці сваю думку, свой погляд на розныя рэчы. І гэтая думка можа быць супрацьлегла ад офіса, там, ад кабінета, напрыклад, ці ад нейкіх іншых экспертаў. І гэта такая класная магчымасць прыйсці і размаўляць вот, тэт-а-тэт, напрыклад, падчас кофе-брэйку з еўрапейскай камісіяй, таксама там з амбасадамі розных краін. Але людзі не выкарыстоўваюць гэтую магчымасць, таму не ведаю. Ну вот так вот, да. А вот пагадзілася б Настасья Касцюгова ўзяць удзел у гэтых дэбатах, магчыма, не зламала б нагу. Настасья, выздараўлівай. Так, Настасья будзе ў чацверг, праўда, па зуме, бо ўсё ж такі са зламанай нагой не дабярэцца да студыі Еўрарады. Франак, і другі момант. Для пэўнай часткі людзей вось гэтая праверка такой лакмусавай паперкай на тое, наколькі дэмсілы офіс дэмакратычныя, наколькі яны гатовыя чуць і слухаць меркаванне іншае супрацьлеглае, крытыку слухаць, стала тое, што на канферэнцыю не зарэгістравалі, не прапусцілі Пятрухіна. І кажуць, вот, Пятрухіна не пусцілі, так пра што з вами можна гаварыць, якія вы дэмакраты? Чаму здарылася такая сітуацыя? Ну, я не браў удзел у, вядома, арганізацыйных справах, але ў Пятрухіна быў цэлы спіс
наколькі мне вядома, цэлы спіс парушэнняў, калі ён здымаў падчас мінулых івентаў і запісваў аўдыо насуперак забароне, таму што людзі былі непублічныя і ён, напэўна, вот гэта стала прычынай, чаму яго не пусцілі, але я думаю, што яму было ідэальна. Там, дзе ён быў на самом уваходзе ў канферэнцыю, зноў здымаў тых, хто заходзіў, яму рабілі заўвагі, здымаў твары, але у яго ж такі стыль, так, это стыль такога скандаліста, здача, каб прыцягнуць увагу, максімальна задаваць гэтыя правакацыйныя пытанні, это добра, што ён іх задае, але ён, дзякуючы гэтаму, мае сваю аўдыторыю, гэта ж ягоны такі блогерскі канцэпт. Вось, таму нармальна, ён быў там, ніхто яго не разганяў, ён атрымаў дазвол на акцыю, абараняла яго паліцыя, каб ніхто Пятрухіна не чапаў, ён меў уваход і ўнутр гатэлю, і звонку. Таму не было такого, але вельмі шмат людзей, там і як шмат людзей, пару чалавек дакладна, там прыхільнікаў, таксама Пятрухіна, яны ж зарэгістраваліся і трапілі, удзельнічалі, у канферэнцыі задавалі пытанні, таму няма нічого такога, але сапраўды бяспека, гэта найважнейшае. Людзі прыязджаюць на канферэнцыю, не ўсе хочуць свяціцца, многія людзі сапраўды прасілі быць непублічнымі і стараліся не трапляць у камеры, і таксама мы ж вельмі акуратна, вельмі уважліва ставіліся да гэтага, каб не падставіць людзей. Людзей жа і сваякі, і свае абставіны, прычыны. Вось, таму я думаю, што гэта галоўны аргумент, хаця як там адбывалася праверка людзей, я дакладна не скажу, прынамсі, на гэтай канферэнцыі, таму што аргкамітэт быў вельмі сапраўды шырокі. Можа, Аліса брала ўдзел, так? У праверкі людзей я дакладна не брала ўдзел, але так, я была ў оргкамітэце, і ён быў такі шырокі вельмі насамрэч. У нас былі прадстаўнікі палітычных партый і розных ініцыятыў, праваабарончых ініцыятыў, і кабінет, і офіс, і гэта вельмі было, і экспертная суполка таксама была, і прадстаўнікі фем-сообщества былі, таму гэта усе тэмы, усе назвы, усіх удзельнікаў мы харачо так абмяркоўвалі, спрачаліся, было месцамі цяжка, але у нас атрымалась вельмі добрая канферэнцыя, я лічу, і па зместу, і па экспертам, і цалкам па напаўненню, па тэмы. Таму што такой шырокай палітры якраз прадстаўлення, і арганізацыяў, і сектароў, і нейкіх ідэалагічных поглядаў, не памятаю, каб такое было. Дарэчы, Аліса, вам, вот я гэта пытанне скірую, хаця і Франак можа адказаць, мы размаўлялі ў кулуарах з нашай вядомай гендернай даследчыцай Ірынай Сідорскай, і яна звярнула ўвагу на недахоп гендернай роўнасці, калі кажам пра экспертную супольнасць. Слухайце, такое пытанне ўздымалось. Па-першае, калі толькі оргкамітэт склаўся, нам адразу пазначылі, што мы будзем прытрымлівацца гендернай роўнасці. Конечно, гэта не заўсёды магчыма. Напрыклад, там першая панель палітычная, там прысутнічала Светлана, і Роза Турарбекова была мадэратаркай, але туды таксама запрашалі Марыю Калеснікаву на гэтую панель. Ведаеце, вышэйшы ўзровень, не так лёгка знайсці людзей, спікерак, каб вось утрымаць гэты гендерны баланс. Марыя Калеснікова, Вераніка Цыпкала. Запрашалі ўсіх. Слухайце, я не ведаю дакладна наконт Веранікі Цыпкала, Марыю Калеснікаву дакладна запрашалі. І тое ж самае датычыцца розных панеляў, таму што, вось, ведаеце, наверное, мы гэта цянем з Беларусі, таму што калі пытанне, напрыклад, пра сацыяльны накірунак, там было дастаткова жанчын. Гэта як і ў Беларусі. Вось у сацыяльным накірунку у асноўным працуюць жанчыны. Калі мы гаворым там пра нейкія распрацоўкі рэформ, пра будучыню Беларусі, гэта такі сур'ёзны накірунак, дзе я лічна магу сказаць, што я часта сутыкаю з тым, што вось я жанчына, маладая, прыгожая жанчына, і неяк несур'ёзна займацца такімі сур'ёзнымі рэчамі, як рэформы там. Так, я з гэтым сутыкаюся. Але не кожная жанчына хоча з гэтым сутыкацца. Не кожная
не кожная жанчына пойдзе ў паблік рабіць нейкія стейтменты, меседжы заяўляць палітычныя. І гэта складана, так, мы павінны працаваць над тым, каб было больш жанчын у экспертнай суполкі, каб яны былі больш бачныя, каб для іх было больш бяспечна выходзіць у гэты паблік, але пакуль што мы толькі ў самым пачатку гэтага шляху, на жаль. Але мы спрабавалі, каб былі жанчыны на ўсіх панелях, і ў нас гэта атрымалось. Вось, але, на жаль, так, няма шмат людзей, які па Ўкраіне таксама мы і Паліну Бродзік запрашалі, каб яна прымала ўдзел разам там з Святланай Шацілінай, але яна таксама адмовілася. Таму Тома задае пытанне Франуку. Як так здарылася, што на канферэнцыі Кусь прама заявіў, што ніякай дапамогі толкам добраахвотнікі не адчуваюць, у той час, як офіс пастаянна дапамагае, ці кажа пра дапамогу. Чаму, на яго думку, сышла Шаціліна? Да, абсолютно два розныя пытання. А наконт дапамогі добраахвотнікам, трэба разумець, там у офіса кабінета няма рэсурсаў, так, это там пару дзесяткаў чалавек, якія вельмі часта працуюць месяцамі, там, а часамі гадамі без ніякіх там зарплатаў і дапамогі. Все, што мы можам, это мабілізаваць гэтую дапамогу, будаваць нейкія партнёрствы, і калі ты партнёрствы будуюцца, тады ёсць магчымасць там рэалізаваць ці падцягнуць нейкую дапамогу ці нейкіх інвестараў па той ці іншы праект. У выпадку з добраахвотнікамі у нас галоўная задача была гэта, каб мабілізаваць беларускую дыяспору, беларускія бізнесы, усе тыя, хто могуць дапамагаць добраахвотнікам, каб яны гэта рабілі. І ў прынцыпе сапраўды вялікая дапамога і для палка, і для іншых добраахвотнікаў паступала не ад нас, але ад беларусаў. Наша задача была, каб беларусы гэта рабілі, каб гэта пацвярджаць, каб гэта было заўжды нумар адзін. І на канферэнцыі таксама падтрымка добраахвотнікаў была прыярытэтам. Пытанне вырашэння легалізацыйных пытанняў таксама ж прасунуліся за апошні час, і быў прыняты закон у Верхоўнай Радзе. Пакуль што не ўсё на практыцы працуе ідэальна, але сем'і добраахвотнікаў, вайскоўцаў украінскай арміі і самі добраахвотнікі маюць нейкую дапамогу. На жаль, складана з тымі ветэранамі, якія ваявалі раней і дэмабілізаваліся раней, таму што на іх не распаўсюджваецца, калі яны ўжо пераехалі ў Польшчу. І Кусь робіць фантастычную работу, каб гэтае пытанне вырашаць, бо сапраўды шмат ветэранаў, якія там у 22-23 ваявалі, якія дэмабілізаваліся, жывуць зараз тут, яны ў складаных умовах. І падтрымкі на добраахвотнікаў праз там грамадзянскую супольнасць вельмі цяжка здабыць, таму што тэма такая далікатная. І ёсць там еўрапейскія праграмы на адукацыю, там на стыпендыі, на там нейкія там культурныя ініцыятывы. І калі да іх прыходзіш, кажаш, падтрымайце вось гэтую там парамілітарную ініцыятыву ці дапамогу добраахвотнікаў, яны кажуць, у нас няма такого прыярытэту. Украіна так, у іх вайна, мы падтрымліваем Украіну, яна павінна это рабіць. У еўразвязах гэта будаванне нейкіх гуманітарных, грамадзянскіх рэчаў, і няма такого прыярытэту, таму мы не можам даць грошы на тое, што як бы ў нашай агульнаеўрапейскай палітыцы не вызначана прыярытэтам. Таму я думаю, што вось гэта праблема, але зноў жа такія Кусь, яны дапамагаюць гэтую пытанне вярнуць на парадак дня. Мы таксама гаворым, што это вельмі істотна. Вось мне кажется, так, вельмі важна, што мы вось гэтае стаўленне да добраахвотнікаў, яно змяняецца, таму што раней на пачатку толькі вайны гэта ўсё гучала ў прасторы публічнай, неяк маргіналізавана. Прабачце, але вось такое стаўленне было. Гэта нейкія ваяры, яны ваююць, там чаму яны ваююць незразумела, яны беларусы, чаму яны ваююць там ва Ўкраіне. Было шмат пытанняў, але і наша праца таксама гэта каб о добраахвотніках гучала паўсюль на кожнай пляцоўкі, што неабходна ім дапамагаць, што ёсць вось такія пытанні і з легалізацыі, і з дапамогай, і фінансавай на медычныя розныя рэабілітацыі і так далей. І офіс, і АПК. Наогул усе дэмакратычныя сілы працуюць на тое, каб гэта гучала паўсюль і каб нашы таксама міжнародныя партнёры змянілі свае прыярытэты, таму што зараз галоўнае
галоўны прыярытэт для еўразвяза гэта бяспека. І якраз пытанне добраахвотнікаў, яны, ну, на мой погляд, яны вось ідэальна ўпісваюцца ў гэты прыярытэт бяспекі, забеспячэння бяспекі. Таму мы павінны вырашаць гэтыя пытанні вось праз гэты прыярытэт і даносіць да нашых міжнародных партнёраў, што падтрымліваць добраахвотнікаў гэта тое, што вы накіроўваеце падтрымку ці ўзмацоўваеце накірунак бяспекі, сваёй бяспекі ў першую чаргу. Таму я думаю, што мы таксама робім вялікую працу, каб вось данесці гэта да нашых міжнародных партнёраў. Ну і таксама Вольга Зазулінская працуе з добраахвотнікамі, яна дапамагала іх сем'ямі розным, там прадуктовыя карзіны праграма была і да сённяшняга ёсць, я ведаю, і дапамагала з Настей Север по легалізацыі в Украіне. Таму вырашаюцца пытанні так, цяжка, не так хутка, як хацелось бы, але насамрэч шмат змянілася зараз, і ўжо мы бачым, што ёсць палітычнае жаданне, палітычныя рашэнні, каб вось гэтыя пытанні вырашались хутчэй. Таму я спадзяюсь, што гэта будзе зараз рабіцца, ну, больш рабіцца ў гэтым накірунку, як у самой Украіне, так і з боку міжнародных партнёраў. Але вот да пэўных скандалаў, не скандалаў, але адстаўкі Шацілінай, у чым не паразумеліся? Ну, няма нейкае непаразумення. Просто у нас памянялася сітуацыя з Украінай. Калі год таму назад, калі была прызначаная Святлана Шаціліна, у нас не было фактычна ніякіх афіцыйных адносінаў з Кіевам. То бок праца ва Ўкраіне, яна была неабходная часам пісаць лісты, камунікаваць з дыяспарай. Ну, патрэба была мінімальная, таму што не было афіцыйнай працы. Зараз маштаб там вырас у 10 разоў абавязкаў. І таму прыйшоў час сапраўды памяняць падыход да Ўкраіны, зрабіць яе прыярытэтнай, далучыць новых людзей. Просто калі Святлана Шаціліна упісвалася ў гэта ўсё перад мінулай КНБ, ніхто не мог прадказаць, што у нас будзе такі разварот. Таму зараз паедзе туды Вольга Зазулінская, там фантастычная дыяспара. У Киеве там ёсць ідзея, Кіев, ёсць працуе Маша Анемія, а Север просто фантастычная, так, Махамед, яна фантастычную работу робіць. І трэба неяк усе гэтыя сілы згуртаваць разам, падзяліць напрамкі, бо гэта і праблема беларусаў, праблема добраахвотнікаў, гэта і палітычныя кантакты, гэта і ціск на рэжым, супольная інфармацыйная праца. Зараз ужо як бы там праектаў шмат аформілася, напрыклад, там па медыйных нейкіх праектах на базе украінскіх медыяў, каб запусціць беларускамоўныя перадачы, і гэта трэба рэалізоваць. Таму няма непаразумення. Я думаю, што Святлана Шаціліна будзе займацца, в прынцыпе, тым, што яна і у каардынацыйнай радзе, і тым, што яна раней рабіла, ўсё роўна яна з усімі беларусамі там камунікуе, сябруе і жыве там, таму нікуды яна не прападзе, не хвалюйцеся. Ось, але ну, трэба больш так грунтоўны, такі стратэгічны падыход і больш высокая палітычная прысутнасць. Я думаю, што Вольга Зазулінская выдатная талент. Вось яна, асабліва па практычных нейкіх рэчах, пераводзіць словы і дэкларацыю, практычныя справы. Вольга выдатна спрацавала падчас сустрэчы, вызвалення і сустрэчы палітвязняў, супрацоўнічала з валанцёрамі, яна ніколі не цягнула на сябе коўдру, наадварот, максімальна ўцягвала партнёрскія арганізацыі, грамадзянскую супольнасць, і гэта якраз тое, што нам цяпер патрэбна ў Кіеве, і наладзіць адносіны нармальныя з палком Каліноўска і з Алексеем Францкевічем, які заўжды незадаволены нечым. Кожны дзень чытаеш і не разумееш, у чым сёння прэтэнзія. І з фантастычную работу робіць Алена Жаркевіч, так, але таксама адносіны трэба гэты, ну, неяк наладзіць у рэшце-рэшт, робім жа адну справу. Таму вось гэта была б такая задача. Вольга Зазулінская сказала, як толькі атрымае візу украінскую в Украіну, зможа паехаць, то перад сваім ад'ездам яна зойдзе ў студыю Еўрорады, і мы больш падрабязна пагаворым пра яе планы, ну і ввогуле, як і што яна бачыць далей рабіць. На завяршэнне два такіх вот, можа быць, коротка. Першае, Франак, усё ж такі ёсць такое адчуванне, што беларусы з аднаго боку, ну, ад гэтых звыклых фарматаў канферэнцый, акцый палітычных там ці яшчэ што стаміліся з аднаго боку, з другого боку разуверыліся, з трэцяга боку запалоханыя рэжымам, бо і напярэдадні канферэнцыі ізноўку была інфармацыя, што нават не то што спікераў, а хто хоча проста пайсці прысутнічаць у зале, пасядзець, спрабуюць высветліць, хто там будзе, ну і па
удзелу ў дневолі мы ведаем што потым крымінальныя справы шьюць і гэтак далей можа час вось нават фармат змяніць правядзення гэтых мерапрыемстваў вулічных акцый канферэнцый можа перайсці он да сайт-івентаў но сайт-івенты ніяк не вырашаюць Ну я образно сказаў ну вот про змену фармату калі нас не будзе бачна калі мы не будзем пабліку калі не будзем рабіць івенты не будзем выходзіць на акцыі не будзем заяўляць пра свае палітычныя пазіцыі там еўрапейскія эканамічныя будучыню прадстаўляць стратэгіі то мы вельмі хутка выпадзем з аджэнды слухай але калі вось на акцыю будзе прыходзіць 3 чалавекі як было вось у мінску у перад 20-м годам там 18-20 калі ўжо там на чарнобыльскі шлях на дзень волі прыходзілі 50 там 100 чалавек максімум не на нейкую акцыю прыйдзе 3 чалавекі потым будзе інфармацыйная нагода прыйдзе 1000 чалавек памятаеце выходзіла 20 чалавек да Каперніка ў Варшаве потым там выйшаў Ціхановскі сабралася 1000 за адзін дзень трэба ну каб была нагода і момант але калі ёсць сама сістэма што вось все ведаюць што этой акцыі нехта рыхтуе гэтым займаецца то потым мяняецца дынаміка і людзі зноў выходзяць на вуліцу альбо паглядзіце фестывалі летнія там Варушняк летуцень іншыя да тысячы людзей туды прыходзяць таксама добры фармат але ён летні вось будзе там вясна-восень трэба рабіць іншыя фарматы самі канферэнцыі ж таксама мяняюцца кожны год канферэнцыі Новай Беларусі вельмі адрозніваліся і па характары і па змесце і па гэтых дыскусіях ну не трэба баяцца там ці перажываць што перажываць трэба тады калі ўвогуле нічога рабіцца не будзе вось але пакуль ёсць групы людзей у кожнай краіне ёсць аб'яднаныя дыяспары якія нешта спрабуюць рэгулярна рабіць это значыць ёсць нейкая сістэма і потым пры змене дынамікі інфармацыйных нагодах гэтая сістэма напаўняецца людзі падцягваюцца як у 20-м годзе там дыяспары ў Даніі Нідерландах там у дзесяткі разоў павялічыліся раптам потым людзі адышлі дапалітызаваліся потым зноў палітызуюцца таму спакойна ставіцца галоўнае каб была вось гэтая камунікацыя рэгулярная нейкая каардынацыя паміж рознымі суполкамі і каб нейкая мэта бачання каштоўнасці каб людзі не сварыліся ваша думка Я думаю что нам точно неабходны канферэнцыі неабходныя падзеі ў розных фарматах і культурніцкі і адукацыйны і вось на палітычным узроўні такія але таксама мне падаецца што вельмі важна яшчэ чым мы напаўняем гэтую канферэнцыю тэматыка і вось тое што мы абмяркоўваем і ў гэтым годзе мне спадзяецца што атрымалось вельмі добра таму што мы закранули якраз пытанне таго не толькі таго што вось Лукашэнкі нейкі такі дрэнны мы павінны яго наказваць і гэтак далей так гэта важна але гучала шмат таго што мы павінны рабіць для будучай Беларусі і гэта стварае такі вобраз будучай Беларусі для самих беларусаў якія мабыць смотрели трансляцыю глядзелі они смогли удзельнічаць у самой канферэнцыі ці потым пачытаюць нейкія артыкулы у розных медыа і для іх таксама будзе стварацца вось гэты вобраз будучай Беларусі тому что пакуль у беларусаў унутры краіны няма ніякай альтэрнатывы ну і не будзе ніякага развіцця і вось якраз мы робім праз канферэнцыю ствараем вось гэтае бачанне што ёсць альтэрнатыва палітычнага жыцця дзе ты можаш прымаць удзел дзе ты можаш дыскутаваць дзе ты можаш выказваць ну наогул розныя погляды і свае какие-то меркаванні і спрачацца з кімсьці ты можаш пабачыць што ствараюць эксперты як яны бачаць Беларусь там у адукацыі таксама па адукацыі была вельмі добрая панель дзе яны размаўлялі не толькі о сённяшніх праблемах але аб тым як павінна гэта ўсё выглядаць таму я думаю вось якраз у гэтым годзе у нас максімальна атрымалось вось стварыць гэты вобраз будучай Беларусі і таксама прадумаць наступныя крокі як мы працуем каб вось ісці да гэтай новай Беларусі Ну вот і прадумалі далі адказ калі і якім чынам мы пераможам і вернемся ў Беларусь пераможам пытанне часу просто давайте рабіць сваё кожны хто можа кожны на сваёй дзялянцы і безумоўна будзе вот это што гаварылі на першай панелі в акно магчымасцяў новая дынаміка яна ўжо з'яўляецца просто каб мы былі ў нармальным стане нармальнай кандыцыі ў гэты момант самае важнае 20 год быў таксама збег абставінаў і момант пераменаў Беларусі будзе таксама збег абставінаў і давайте павялічваць шансы што гэты збег абставінаў гэтыя змены пойдуць на карысць менавіта нашых пазіцый нашага бачання
Дзякую вялікі. Я развітваюся з нашими гостями. Франак Вячорка, Аліса Рыжыченко. Зараз мы працягнем абмяркоўваць. У нас будзе акурат такі Андрей Казакевич. Працягнем пра НАТО і еўрапейскі выбар і ввогуле тэму бяспекі. Пасля будзе і Святлана Шаціліна, і напрыканцы Леонид Морозов, юрыст. Пагаворым пра як сябе за бяспеку сваю захаваць, калі рэжым спрабуе дастаць беларусаў праз Інтэрпол. Дзякую вялікі ўсім яшчэ раз. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякую.